Канешне, магчымасці ўсе былі. І старшыня Верховнага Савета Шарэцкі дэфіляваў некалькі гадзін ля дома ўрада са старшынём КДБ і МУС, абмяркоўвалі пытання. Быў падрыхтаваны загад аб арышце Лукашэнкі і даручана негалосна гэта было Мар'інагорскаму спецназу. Я думаю, што палкоўнік Барадач можа распавесці на гэты конт. Былі іншыя моманты. Усё было падрыхтавана, але канчатковую кропку, каб гэта ўсё адбылося, патрэбна было палітычнае рашэнне, воля Канстытуцыйнага суда, які быў апошняй інстанцыяй. Вот на яго якраз усклалі надзею дэпутаты, якія падпісаліся за імпічмент. Але, на жаль, здаў, як кажуць, з патрахамі і Верховны Савет, і законнасць, і дэмакратыю старшыня Канстытуцыйнага суда Ціхіня. Катастрафічныя наступствы. Той жа Ціхіня казаў пра прававы Чарнобыль, выступаючы ў Верховным Савеце. І вот гэты прававы Чарнобыль ужо пагрузіў Беларусь у імглу і доўжыцца гадоў 15 і ўжо болей. І мы маем тое, на жаль, што маем краіна-ізгой. Людзі ўсё горш і горш жывуць, і нейкая такая апатыя і безнадзейнасць у вачах зараз. Хаця думаю, што дыктатары ж не вечныя, хутка сыдуць, і мы будзем расхлёбваць вот усё гэтыя.